Блин, як жа мяне бесіць ностальгія па саўку. Асабліва вось гэтая. Такую краіну развалілі. Але ці было што развальваць? І ўвогуле, як беларусам жылося напрыканцы існавання БССР? Чаму ў гэты час яны бухалі амаль больш за ўсіх у саўку? Як беларуская сельская гаспадарка працавала на ўзроўні ЗША, але не магла пракарміць жыхароў сваёй жа рэспублікі? Чаму беларусы насамрэч не любілі савок, але галасавалі за яго захаванне? Якім чынам беларуская мова ў БССР стала адзінай дзяржаўнай? Карацей, пытаннішкаў шмат, таму давайте разбірацца. З вашай падабайкай рабіць гэта будзе значна прыемней. Паставілі? Дакладна? Тады рушым наперад. Будзе трындзец як цікава. Пачнем з базы. Звычайна, калі кажуць пра апошнія гады існавання Саюза, гаворка заходзіць пра перабудову, што пачалася ў 1985. Яе ініцыяваў генеральны секретар СССР Михаил Горбачёв. Малады і амбіцыйны кіраўнік, які ўзначаліў краіну пасля шэрагу правадароў, якія паміралі адзін за адным ад старасці і хвароб. Брежнев, Андропаў, Чарненка. Але навошта спатрэбілася перабудова? Справа ў тым, што СССР з кожным годам усё больш і больш адставаў ад перадавых краін. Напрыклад, у 1985 па ўзроўню асабістага спажывання на душу насельніцтва Савецкі Саюз займаў ажно 77е месца ў свеце і ў 4 разы саступаў тым жа ЗША. Ну што тут сказаць, калі 50% саюзнага бюджэта гэта выдаткі на абаронку, то, канешне, вельмі цяжка павышаць якасць жыцця савецкіх грамадзян. Сюды ж дадаем хібы каманда адміністратыўнай сістэмы, якая вызначала, што вырабляць, ад трусоў да ракет. Ну і бонусам на сярэдзіну 1980-х у СССР сталі відавочнымі шматлікія міжэтнічныя канфлікты, асабліва на Каўказе і ў Сярэдняй Азіі, што вылілася ў адкрытыя войны. Ну што сказаць, той самы камунізм рай на зямлі не надышоў. І як тут не запіць? Уявіце сабе, у Сярэдняму Саюзе дарослы мужчына выпіваў каля 100 бутэлек гарэлкі за год. І гэта без уліку самагона, віна і піва. За год праз выцвяроснікі праходзіла каля 9 мільёнаў чалавек, а 1,5 мільёна штогод паміралі ад злоўжывання алкаголю. Беларусь па гэтым паказчыку была ў лідарах Саюза, саступаючы толькі краінам Балтыі. У нас ужывалі па 9,79 літра спиртных напояў на душу насельніцтва. Для прыкладу, у Эстоніі, Літве і Латвіі пілі па 10-11,5 літраў. А на 1985 год амаль 183 тысячы жыхароў БССР лічыліся ад алкагалізму ў дыспансерах. Цяпер не будзем разганяць пра тое, чаму беларусы ў БССР бухалі. Тым больш, што Мікіта ўжо рабіў выпуск на гэтую тэму, але ўсё ж пакінем рысачку на полях. Дык вось, адно з першых рашэнняў Горбачова – абвяшчэнне антыалкагольнай кампаніі, што пачалася ў 1 чэрвеня 1985. У Беларусі за яе рэалізацыю адказваў Геннадзь Бартрашевіч. А як мы ведаем, беларусы добра выконвалі загады. У выніку гэтай кампаніі колькасць вырабу алкаголю на 1987 год на прадпрыемствах БССР сакратілася ў 5,5 разоў. З тых, каго поймалі на падпітку, сабралі 4 мільёны рублёў штрафу. Адпаведна, гэта амаль 440 тысяч паўлітровых бутэлек водкі. Такая вось арыфметыка. Больш за 4 тысячы чалавек адправілі на лячэнне ў ЛПП. Уявіце сабе, у краіне ад алкагалізму лічылася ўжо 190 тысяч чалавек. Паказчыкі нібыта тип-топ, але як азначаў намеснік міністра ўнутраных спраў БССР Платонаў, карэннага зруху ў свядомасці людзей не адбылося. П'янства скарачаецца марудна. А яшчэ забарона на алкаголь стала добрай крыніцай для росту крыміналітэту і ўзроўню карупцыі ў краіне. Таму цікава паслухаць вас, што вашыя бацькі, бабулі, дзядулі расказвалі пра гэты сухі закон. Ці спрацавала гэтае ноу-хау? Чарканіце, калі ласка, у каментарах. П'янству далі бой, але праблемы ў эканоміцы СССР нікуды не зніклі. Наадварот, дайшлі да таго, што ў апошнія гады БССР вымушана было ўвесці талонную сістэму на тавары і прадукты. Але уявіце сабе сітуацыю. У канцы 1980-х па вытворчасці сельскай гаспадаркі на душу насельніцтва БССР знаходзілася на ўзроўні развітых краін свету. У 1990 годзе у нас выраблялі на чалавека на год 115 кілаграмаў мяса і 727 кілаграмаў малака, 686 кілаграмаў зерня, 837 кілаграмаў бульбы. У ЗША, напрыклад, вытворчасць мяса і малака складала адпаведна 122 і 868 кілаграмаў, зерня 842 і бульбы 65 кілаграмаў. Уявіце, якая моц. Але самае дзіўнае, у самой БССР гэтыя самыя прадукты былі ў дэфіцыце. Як так?
Усё пра тое, што мы іх аддавалі ў агульнасаюзны фонд. Так, у 1991 годзе у нас забіралі 16% мяса, 22% малака, 44% бульбы і 41% маргарына. Норм такі адсотак? Ці толькі я лічу, што гэта зашмат? Чарканіце, калі ласка, у каментарах. Пры гэтым варта падкрэсліць, Беларусь не магла забяспечыць сябе цалкам збожжам. І менавіта сельская гаспадарка заставалася найвялікшай праблемай для БССР, якая яшчэ больш ускладнялася за кошт пастаяннага ўмяшання партыйных структур у працу на месцах. Бо яно думала найперш маштабамі Саюза і патрэбамі накарміць Маскву. Але як гэта было зрабіць, калі ўвесь час існавання Савецкага Саюза у адносінах да калгасаў дзейнічалі нізкія закупачныя цэны? Рабаўніцтва з боку арганізацый, што нажываліся на працы сялян, прывяло да таго, што многія гаспадаркі мелі вялікую крэдытную запазычанасць. Але самае цікавае, што калгаснікаў ураўнялі ў правах з іншымі катэгорыямі грамадзянінаў СССР толькі ў 1990 годзе. Тады быў прыняты закон аб пенсійным забеспячэнні грамадзян СССР. І калгаснікам нарэшце пашанцавала. Я шчыра здзівіўся, калі даведаўся, што толькі ў 1964 годзе у Савецкім Саюзе ўвялі мінімальную пенсію для сялян. Вы афігееце, але яна складала 12 рублёў на месяц. Праз што 45% калгаснікаў у Беларусі вымушаныя былі працаваць і на пенсіі. Но яшчэ ў БССР праводзілі ліквідацыю так званых неперспектыўных вёсак. Менавіта з 1960-х і да канца СССР ішоў працэс, які прывёў да празмернай міграцыі сялян у гарады, асабліва сярод кваліфікаваных работнікаў і моладзі. І ў выніку да развалу СССР кожная чацвёртая вёска ў Беларусі была абвешчана неперспектыўнай, праз што сельскае насельніцтва сакрацілася на траціну. Вось такія вось перспектывы. А што там па калгасах? Яны нібыта працавалі, але добрую колькасць прадукцыі проста набывалі ў сялян. Мяса, малако і нават бульбу. Характэрнай з'явай для апошніх гадоў існавання Саюза стала безгаспадарлівасць на ўсіх узроўнях, бо людзі пачалі разумець, што калі дзяржаўнае, то яно як бы і нічыё, або належыць партыйнай номенклатуры. Як жартавалі ў тыя часы? БССР, бяры сабе і сваім родным. Дарэчы, а якія яшчэ былі расшыфроўкі БССР у 80-е 90-е? Я чуў пра «баба сцірала свае рэпетузы». Калі ведаеце яшчэ, то го ў каментары, будзе вельмі цікава пачытаць. Так вось, будавалі калгасы і дабудаваліся. Увогуле, праблема немагчымасці накарміць сваіх грамадзян была адной з найважнейшых для Саюза. Толькі з 1970 па 1987 закупкі мяса за мяжой выраслі больш чым у 5 разоў, зерня амаль у 14. Але такія рухі не дапамагалі справіцца з дэфіцытам. Урэшце, гэта вылілася ў крызіс, які ахапіў СССР з 1988 года, пра які ва ўмовах гласнасці казалі адкрыта. Цікава, што ў гэтым плане акурат БССР моцна адрознівалася ад іншых рэспублік, бо паказчыкі выпуску прадукцыі ў нас дасягнулі свайго піку менавіта ў 1988. Напрыклад, тады за мяжу было пастаўлена амаль 23 тысячы трактароў, 440 тысяч халадзільнікаў, 3,5 мільёна тонн калійных угнаенняў. Уявіце сабе, у 1990 годзе мы выйшлі ў лідары Саюза па валавым грамадскім прадукце, нацыянальным даходзе. Ну што, хейтары Саўка, што з тварам? Але варта азначыць, што нашыя прадпрыемствы былі шмат дзе тэхнічна адсталыя, абсталяваныя са старэлай тэхнікай і працавалі на таннай сыравіне з вялікай затратай энергіі, бо энергазбіты тады каштавалі капейкі. І акурат тады, калі ў Беларусі быў дасягнуты эканамічны пік, усё пачало валіцца ў іншых рэспубліках СССР. І ўрэшце закранула і нас. Бо праблема для Беларусі была ў тым, што вялікія заводы і фабрыкі, што ў нас ствараліся як на вітрыне з Саюза, працавалі на завазной сыравіне. Увогуле, глыбокая інтэграцыя прамысловасці і ўсёй гаспадаркі Беларусі ў агульнасаюзную эканоміку не спрыяла ўмацаванню эканамічнай самастойнасці рэспублікі, што супярэчыла яе нацыянальным інтарэсам. Фанаты настальгіі па Саўку любяць сказаць, што Беларусь была зборным цэхам для СССР. Бадай у нас было шмат вялікіх заводаў і фабрык з савецкіх часоў. Але дэталі пра тое, што гэтыя заводы былі формай залежнасці ад Масквы, ці пра тое, як гэта забруджвала краіну, апускаюцца. Вось некалькі факцікаў на падумаць. За 1960-1985 гады вытворчасць хімічнай прамысловасці ў БССР павялічылася ў 49 разоў. І хоць яна займала па тэрыторыі ўсяго каля 1% Савецкага Саюза, тут выраблялася чацвёртая частка агульнасаюзнага выпуску хімічных валокнаў, звыш 90% якіх ішло за мяжу. Напрыклад, у Новаполацку выкід шкодных рэчываў быў самы высокі ў рэспубліцы, прыкладна па 2 тоны на кожнага жыхара горада. І прыкладна падобная сітуацыя была ва ўсіх прамысловых цэнтрах.
Па тым жа хімвалакно ў Магілёве штогод выкідалася ў паветра амаль 170 тысяч тонн шкодных рэчываў. У Гомелі побач з жылым масівам утварыліся велізарныя завалы. Каля 13 мільёнаў тонн ядавітых фасфагіпсаў. Мясцовыя называюць іх гомельскімі альпамі, якія растуць і дагэтуль. Аднак на гэтым фоне здараліся такія выпадкі, як акцыя супраць будаўніцтва Даўгапілскай ГЭС, якая пачалася 29 красавіка 1987 года з мястэчка Друя і завяршылася тым, што станцыю не сталі будаваць. Так, давайте крыху адыдзем ад эканомікі. Мне было цікава, што было ў БССР з беларускай мовай. У апошнія гады існавання Саўка беларускія інтэлектуалы звярнулі ўвагу на тое, што ўжо актыўна рабілася ў іншых рэспубліках. Адраджэнне нацыянальнай мовы. Прычым там гэтаму спрыяла мясцовая номенклатура. Але не ў выпадку Беларусі, дзе акурат вышэйшае партыйнае кіраўніцтва выступала супраць паляпшэння становішча беларускай мовы. І на пленуме ЦК КПБ 1987 года увогуле патрабавала працягу русіфікацыі. Гэта быў адказ на ліст ад 15 снежня 1986, які падпісалі 28 чалавек, сярод якіх Барадулін, Адамчык, Брыль, Быкаў, Панченка, мастак Шчамялёў, народны артыстка Станюта. Яго накіравалі на імя Гарбачова і прапаноўвалі меры па паляпшэнню становішча нацыянальнай мовы ў Беларусі. Але амаль праз год, у чэрвені 1987-га, беларуская інтэлігенцыя накіравала Гарбачову новы ліст у падтрымку беларускай мовы, ужо з подпісам 134 вядомых дзеячоў. Урэшце, 11-я сесія Вярхоўнага Савета БССР у ліпені 1989-га утварыла камісію па падрыхтоўцы прапаноў аб заканадаўчым урэгуляванні статуса беларускай, рускай і іншых моў. Быў падрыхтаваны закон аб мовах беларускай СССР і быў выкарыстаны досвед беларусізацыі 1920-х гадоў. Прычым ніколі раней не было такога абмеркавання прапаноў і заўваг. Па гэтай тэмы выказаліся 20 тысяч чалавек. Урэшце 26 студзеня 1990-га быў прыняты закон, у адпаведнасці з якім беларуская мова была прызнана дзяржаўнай, а руская станавілася мовай міжнацыянальных зносін. Уявіце сабе, і гэта было яшчэ ў Савецкім Саюзе. Пасля пачаўся паступовы перавод на беларускую мову дзяржаўных устаноў. Аднак гэты працэс пайшоў цяжка. Спачатку пераводзілі дзіцячыя садкі. Калі ў 1987 годзе іх налічвалася 905, або менш чым пятая частка ад усіх, і пераважна ў сельскай мясцовасці, то ў 1991 годзе іх стала амаль палова – 2441. Колькі сёння ў Беларусі беларускамоўных садкоў? Чарканіце ў каментарах. Упэўнены, лічба будзе вельмі маленькая. З гэтай нагоды азначу, што пакуль у Беларусі прыходзіцца рабіць вялікія высілкі, каб вывучаць не толькі беларускую мову, але і ўласную гісторыю. Таму мы і робім канал «Загляне сонца», каб у беларусу была такая магчымасць. Я вельмі цешуся, што гэты праект існуе на грошы беларусаў. Менавіта вы, фундатары нашага канала, робіце так, што беларусы ўнутры краіны маюць доступ да незалежнага погляду на ўласную гісторыю. Вы топ і вялікае натхненне. Дзякуй вам вялікі. Калі сярод тых, хто зараз глядзіць гэты відос, ёсць тыя, хто таксама жадае дапамагчы нашай справе, то ўсе адпаведныя спасылкі ў апісанні да гэтага відэа. Дзякуй вам вялікі. На фоне паглыблення крызісу і пачатку міжэтнічных канфліктаў у СССР дастаўка сыравіны ў Беларусь зрывалася. Пачалося разбурэнне гаспадарчых сувязяў у маштабах Саюза. У выніку амаль траціна прадпрыемстваў, а гэта больш як 400, у 1990 годзе знізілі аб'ём прадукцыі і недавырабілі яе на мільярд рублёў. Пры гэтым уявіце, што 80% прадукцыі, якая выраблялася ў Беларусі, ішла ў іншыя рэспублікі і за мяжу. Зноў беларусы былі добрыя для ўсіх, акрамя сябе. Праваліліся і законы, якія павінны былі стымуляваць працу рабочых. Не прынёс жаданага выніку прыняты ў чэрвені 1987 года закон аб дзяржаўным прадпрыемстве, паводле якога замацоўвалася сістэма размеркавання прыбыткаў. Гэта аказалася неэфектыўным, бо кіраўніцтва прадпрыемстваў па ўказ з міністэрстваў прымала заніжаныя планы, каб не дзяліцца такімі прыбыткамі. У выніку ў дальнейшым гэта дрэнна адбілася на наяўнасці прадукцыі на паліцах. Але уявіце сітуацыю, што ў краіне нават ва ўмовах дэфіцыту першасных, так бы мовіць, танных тавараў, чыноўнікі загадывалі павялічваць выраб дарагіх тавараў, каб выправіць статыстыку па вытворчасці. І ў выніку ў 1989 годзе такія тавары склалі амаль палову ўсяго, што вырабіў беларускі легпраў. З-за гэтага ўзнік рэзкі дэфіцыт звычайнага абутку.
Яшчэ адной хібай парушэння гаспадарчых сувязяў у маштабах СССР стала тое, што ў Беларусь практычна спыніліся пастаўкі камбікорму, які ў нас практычна не вырабляўся. А ў БССР на 1991 год існавалі больш за 250 жывёлагадоўчых комплексаў, якія выраблялі 70% усяго мяса ў рэспубліцы. Далей болей. У 1990 годзе Дзяржкамстат БССР паведамляў, што ў свабодным продажы адсутнічае большасць вырабаў лёгкай прамысловасці. Тавары культурна-бытавога і гаспадарчага прызначэння, лясных і будаўнічных матэрыялаў. Гэтую праблему паспрабавалі вырашыць за кошт кааператываў бытавога абслугоўвання, але іх выручка складала толькі 2,5% ад агульнага аб'ёму бытавых паслуг. Увогуле, нягледзячы на скарачэнне выпуску прадукцыі і прадукцыйнасці працы ў Беларусі, як і ва ўсім СССР, працягваўся рост сярэдняй зарплаты, а як наступства набірала абароты інфляцыя. Таму тая самая стабільнасць коштаў у Саюзе чарговы міф. Нягледзячы на абвяшчэнне афіцыйнага курсу на стабільнасць цэн, яны ўвесь час раслі. Так кошты на той самы абутак за 1970-1985 гады выраслі на 80%, на кандытарскія вырабы на 18%, на мяса на 16,5%. І гэты працэс рэзка паскорыўся ў апошнія гады існавання Саюза. Уявіце толькі, цэны з 1990 да моманту развала СССР выраслі ў сярэднім у 11 разоў. 22 студзеня 1991 года у СССР стартавала грашовая рэформа, якую назвалі Паўлаўскай, ад імя прэм'ер-міністра Валянціна Паўлава. Ён прапанаваў вывесці з выкарыстання лішкі гатоўкі і тым самым скончыць з высокай інфляцыяй. У выніку ж грамадзяне згубілі і свае ашчаджэнні, і давер да ўладаў. Рэформа не толькі правалілася, але і прывяла да высокай інфляцыі і росту цэн. За тыя грошы, за якія раней можна было купіць аўтамабіль, цяпер можна было набыць некалькі дываноў ці унітазу. Калі што, мая бабуля, якая ўсё жыццё працавала забойшыцай на аршанскім мясакамбінаце, была з той катэгорыі людзей. Увогуле, гэта тыповая для СССР з'ява, калі людзі зараблялі грошы, але не маглі іх патраціць і вымушаныя былі адкладаць іх у ашчадныя касы. Так, у БССР з 1970 да 1985 такія ўклады павялічыліся больш чым у 6 разоў, а ў сельскай мясцовасці амаль у 8. Гэта, дарэчы, не улічвалася савецкім кіраўніцтвам. Заробкі павышаліся, адпаведна павышалася колькасць грошай у абрачэнні. А што можна было набыць на гэтыя самыя грошы? Пакідалася без належнай увагі. Цэнікі пачалі расці, а Беларусі хапілі масавыя забастоўкі. Першыя маштабныя забастоўкі ладзіліся яшчэ ў 1989 годзе ў Салігорску сярод шахцёраў і ў 1990 годзе на Хомсельмашы. Калі вам цікава, можам зрабіць выпуск пра забастовачны рух у Беларусі. Толькі дайце ведаць аб гэтым у каментарах. Цяпер жа дамо базу. З красавіка 1991 у адказ на павышэнне цэн пачалася забастоўка на мінскім электратэхнічным заводзе. Да яго далучыўся мінскі завод шасцяронаў і мінскі завод аўтаматычных ліній. 4 красавіка забаставаў МАЗ. У той жа дзень вялікі марш рабочыя здзейснілі да дома ўрада. Гэта быў самы масавы страйк у гісторыі Беларусі, у якім удзельнічала пад 100 000 мінскіх рабочых. Адзін з яго арганізатараў, дэпутат Вярхоўнага Савета 12-га склікання Сергей Антончык успамінаў. І калі я бачыў, як ідзе праз мост цёмная хмара людзей з інтэграла, як ідуць калоны з трактарнага аўтазавода, то было адчуванне вялікага свята свабоды. Людзі адчулі сябе людзьмі. У Беларусі гэтага ніколі не было. Беларусь заўсёды была ціхая, спакойная, пракамуністычная краіна ў складзе Саюзу. А ў гэты момант людзі адчулі сябе, нібы тыя беларускія ваяры, якія змагаліся за незалежнасць. Хутка кантроль над стыхійным страйкам узялі сябры БНФ. Спачатку патрабаванні былі эканамічныя, але неўзабаве з'явіліся і палітычныя. Адстаўка ўрада СССР і БССР, скасаванне парткамаў на прадпрыемствах, рэгістрацыя БНФ, адмена выплат Беларусі ў саюзны бюджэт праз Чарнобыль, новыя выбары ў Вярхоўны Савет. Старшыня Савета міністраў БССР Вячеслав Кебіш, які выйшаў да рабочых, тлумачыў, што ён не ведаў пра намер Масквы павысіць цэны і што гэта стала сапраўдным сюрпрызам для мясцовай наменклатуры.
Урад Кебіша Мясніковіча пайшоў на інфляцыйнае павышэнне заробкаў, але, на жаль, у дальнейшым цэны пайшлі ўгару далей, і гэта павышэнне з'елі. Пікам жа красавіцкіх выступаў у Беларусі сталі падзеі ў маёй роднай Воршы. 24 красавіка, дзе быў перакрыты чыгуначны вузел на 3 станцыях: цэнтральны, усходні, заходні. Сюды былі перакінуты 1500 байцоў АМАПа з усёй Беларусі. І таму 25 красавіка рабочыя спынілі страйк. Сябра страйкама Віктор Андрэеў успамінаў: Сабралі вельмі многа міліцыі, але сіла ніякая не ўжывалася. Яны проста шчыльнымі шэрагамі стаялі, а людзей было вельмі шмат. У самым вакзале было вылучанае памяшканне для пасяджэнняў страйкама. З аднаго боку вакзала пакой страйкама, а з другога боку пакой, у якім сядзелі КДБ і міліцыя. Вось так праз дарогу і кантактавалі, хто якое рашэнне прыняў. У 1991 годзе ўрад БССР паспрабаваў стварыць большыя магчымасці для набыцця тавару пры дапамозе ўвядзення іх продажу па візітных картках і талонах. Але гэта не дапамагло, і таварны дэфіцыт заставаўся. Бо яшчэ так атрымоўвалася, што з Беларусі масава незаконна вывозілі тавары ў іншыя рэспублікі і за мяжу. Таму, відавочна, узмацнілася дзейнасць мафіі, якая ўсё глыбей пранікала ў дзяржаўную кішэню, так званыя ценевікі. Але сілавікі не маглі ім эфектыўна процідзейнічаць. І ўсё гэта яшчэ да развалу Савецкага Саюза. Рэкорд ставіў і рост злачынстваў, якіх у 1990 годзе было зарэгістравана амаль 76 тысяч. У 1991 годзе БССР сутыкнуўся з яшчэ адной новай праблемай – беспрацоўем, калі фактычна ўпершыню шэраг прадпрыемстваў быў вымушаны спыніць працу. Вялікая колькасць прадпрыемстваў перайшлі на 4-дзённы і нават 3-дзённы працоўны тыдзень. Рабочым даводзілася браць адпачынак без аплаты, і такіх праблем станавілася ўсё больш і больш. Як, напрыклад, жыллёвае пытанне, што ў БССР было найгоршым ва ўсім Саюзе. Так амаль траціна ўсіх сямей і адзінокіх грамадзян чакалі вырашэння кватэрнага пытання. Відавочна, савок трашчаў па швах. І 17 сакавіка 1991 у СССР праходзіць адзіны за ўсю яго гісторыю рэферэндум. Там было адно пытанне пра захаванне Савецкага Саюза як федэрацыі рэспублік. У Беларусі за яго захаванне выказаліся 82,7%, супраць 16,1%. Я не разумею, як так, калі ў краіне быў такі трындзец. Можа, хтосьці ведае, чаму ў нас былі такія лічбы? Чарканіце, калі ласка, у каментарах. Але гэта не спыніла працэс абвяшчэння суверэнітэту рэспублік. 12 чэрвеня 1991 года яго абвясціла РСФСР, якая цяпер станавілася Расійскай Федэрацыяй. 16 ліпеня такі дакумент прыняла Украіна. Нарэшце 27 ліпеня дэкларацыю пра дзяржаўны суверэнітэт прыняла БССР. Ну а потым быў няўдалы жнівеньскі путч у Маскве. Яго правал выкарысталі прадстаўнікі БНФ на чале з Зяноном Пазняком. Так увечары 25 жніўня 1991 прайшло галасаванне за незалежнасць. Перад гэтым ад улады адхілілі кіраўніка БССР Дементея. Замест яго стаў Шушкевіч. А пасля дэпутаты выйшлі на вуліцу, дзе іх чакалі тысячы людзей. Калі я выйшаў, то заўважыў нешта неверагоднае, як нейкі іншы свет, паветра, неба. Псіхалагічна нічога падобнага я ніколі не перажываў. Усё жыццё я марыў пра гэта. Каля 30 тысяч людзей былі на плошчы. Пётр Садоўскі спяваў з трыбуну народную песню «Тры дарожнікі». Уся сесія транслявалася сюды праз дынамікі, і людзі з радасцю ўспрынялі навіну. А што было далей? 19 верасня 1991 БССР была пераназвана ў Рэспубліку Беларусь. У той жа дзень быў прыняты закон аб дзяржаўным сцягу і гербе Рэспублікі Беларусь, эталон якога выканаў мастак Яўген Кулік. 20 верасня была ўтворана мытная служба і прынята пастанова аб стварэнні ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь. А 2 кастрычніка Вярхоўны Савет стаў вызначаць і знешнепалітычную дзейнасць краіны. Калі мы рыхтавалі гэты выпуск, я некалькі разоў хапаўся за галаву, бо сапраўды не мог зразумець,
Чаму значная частка беларусаў дагэтуль згадвае часы БССР з ностальгіяй па залатых гадах, якія насамрэч ніколі не былі часам дастатку, а былі проста часам меншага дэфіцыту, чым звычайна. Але, можа, ўсё ж я не маю рацыі? Напішыце, калі ласка, ў каментарах, што пра позні БССР распавядалі вашы сваякі. Будзе вельмі цікава пачытаць. Ну і, як заўсёды, на гэтым месцы. Дзякуй вялікі за тое, што дагледзелі гэтае відэа да канца. Дзякуючы вам мы сталі бачыцца часцей. Каб падтрымліваць такі тэмп, нам патрэбны не толькі вашыя падабайкі і каментары. Хаця іх таксама пакіньце. Іншыя сродкі, каб падтрымаць загляне сонца, ёсць у апісанні відоса. Даражэнькія, дзякую вам за прагляд, дзякуй за донат. І давайте беларусець разам.